першы погляд і не верыцца, што гэтай скрыні 26 гадоў. Менавіта так, 26 гадоў таму у Мірскім мастацкім прафесійна-тэхнічным вучылішчы нумар 234 адрадзіўся тэатр. Незвычайны тэатр, самавіты беларускі тэатр. Тэатр лялек «Батлейка». Переглядаючы старыя запісы, якія захаваліся ў архіве Мірскай батлейкі, дзіву даешся, калі гэта студэнты, навучэнцы разам з выкладчыкамі паспявалі вучыцца, дабудоўваць сваю навучальную установу, а яшчэ ехаць у Санкт-Петербург, каб адшукаць сляды Мірской батлейкі. І сапраўды, яны даехалі туды, даехалі праз усе перашкоды, якія толькі існавалі, і знайшлі ў знакамітым музеі сляды беларускай батлейкі. І не проста сляды. Была знойдзена беларуская батлейка, арыгінальны магілёўскі вяртэп, з якога ім было дазволена зрабіць усе адпаведныя замеры, і, прыехаўшы назад у мір, работа закипела. И закипела так, что уже в 1991 годзе было дадзена першае прадстаўленне, першае батлеечнае прадстаўленне амаль з канца 50-х гадоў 20-го стагоддзя, з часу, калі батлейка была забаронена савецкай уладай на тэрыторыі Беларусі. Это была знакамітая з'ява, якая аб'яднала вакол сябе усіх навучэнцаў. А вучыліся тут дзеці са ўсяго тады яшчэ існаваўшага Савецкага Саюза. Малдаване, казахі, башкіры, прыбалты, латышы і літоўцы. З вялікім імпэтам узяліся за справу адраджэння забытай старонкі беларускай нацыянальнай культуры, тэатральнага батлеечнага мастацтва. Хто толькі не прыязджаў у Мірскую батлейку, каб паглядзець на цудадзейнае прадстаўленне ў гэтай чароўнай скрыні. Амаль на працягу 4 гадоў, аж па 1994 год, 95 год, батлейку наведала вельмі многа дэлегацый. Гэтай школы, гэтай навучальнай установы сярэдняга тыпу, сярэдняга ўзроўню адукацыі, гэтай вышэйшай навучальнай установы нашай рэспублікі. Гэта прадстаўнікі дыпламатычнага корпусу Літвы, Польшчы. Усе ехалі сюды у госці да цуда. А цуда сапраўды было. Лялькі, якія самі не рухаліся, ажывалі у руках лялечніка-батлейшчыка. І размаўлялі на той мове, на якой размаўлялі людзі 100-200 гадоў таму. Гэта не літаратурная мова, але гэта мова таго асяродка людзей, які звычайна жыў у міры, жыў у такіх мястэчках, як мір. Тая местачковая мова,
якой сёння ўжо і не пачуеш, з рускімі словамі, польскімі, яўрэйскімі, нават нямецкімі. Гэта жывая гаворка адрадзілася амаль 1,5 стагоддзя і стала жывой, неад'емнай часткай новай нацыянальнай з'явы, імя якой беларуская батлейка. Един заставця, со златом расставця. Где же товарищи, что разом веселиша? Где моя кумарка со злотыми кованка? В какой я стране, под новыми хрещами? Куда идти, не знаю, от обмана страдаю. Приятели, то вы были кручали. Здравия тебе, человече, жадаю! Чаго колосишь у гэтым краю? И ни жебрак, ни калеча. Якая ж тебе трасса, человече, а? Какая радость! Человек со мной! На карцузе цешка, на подбросе бляха, жадам избавления от десяха страха. Я с войны иду, и попал черту на воду. Сам простый вояка, пропал не барака. Чим ж тебе помогу, коли себе не сберегу? Я не вем драги, не вем струны, а повсюду гицели накручены. Пропаду я тут єдине, погину, як сиротина. Нечестные други, обманные слуги, довели до ренки, трясутся коленки. Доведи меня до дому, жолнер, отрактуй боевой кавалеру. Не маю ні часу, ні хвилини, скашаюся до своєї родини. Повидаться и разлетаться, бо бездельнику треба даться. Пропаду я в шашни, тем краю нездешний. До Франциска не дойду, тут конец и найду. Не журися, на мяне положися. До беды не доведу, до города проведу, хоть и самому хвилина дорогая. А пасля быў створаны цэлы цыкл спектакляў Радзівіліяда. Спектакль аб слынных мецэнатах мірскай зямлі. Спектакль аб іх жыцці, аб іх славутай дзейнасці. І гэта падымала простых навучэнцаў, якія шлі ў прафтэх нават з мастацкім ухілам, але гэта падымала навучэнцаў да таго, каб вывучаць гісторыю сваёй радзімы, каб дакранацца да сваіх каранёў, ведаць, хто ты, адкуль і чаму твая краіна валодае такімі вялікімі здабыткамі, ведаць, адкуль такі творчы імпэт і запал у твайго народа, якімі незлічонымі скарбамі валодае ён. І нездарма за гэтую працу тэатр быў адзначаны ганаровым званнем народным, якое ён пацверджвае ўжо больш за 12 гадоў. І дзякаваць Богу, гэта так. І гэта кіно і будзе, бо тыя батлейшчыкі, якія калісьці займаліся тут, у вучылішчы, а затым у каледжы, сёння, разышоўшыся па ўсіх кутках нашай краіны, а нават жывучы і за мяжой, не пакідаюць родны тэатр, а самі займаюцца тэатральнай дзейнасцю, ладзяць таксама батлеечныя выступленні. Славными спектаклями об Радзівілах батлейшчыкі з поспехам выступалі ў Мінску на персанальнай выставе «Свет мира» ў Нацыянальным гістарычным музеі.
А затым было запрашэнне ў Вільню на міжнародны фестываль. Першы, другі, адкрытыя фестывалі лялечных тэатраў. І у 2000 годзе з аднаго з такіх фестываляў тэатр прывёз ганаровае званне найлепшага тэатра, а там былі тэатры з усёй Еўропы. У чым жа сакрэт? У чым жа сакрэт такога майстэрства, такога мастацтва і такой адданасці сваёй справе? Сакрэт пэўна ў тым, што навучэнцы, якія прыходзяць у тэатр, яны маюць магчымасць дакрануцца да спрадвечных каранёў сваёй радзімы і рэалізаваць сябе ў жывой гісторыі. Таму што батлейка – это сапраўды жывая гісторыя. Сёння тэатр займаецца рэканструкцыяй мірскіх батлеечных прадстаўленняў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. 10-15 хвілінныя прадстаўленні патрабуюць працы год, паўтара, працы з архівамі, працы з вуснай гісторыяй. Але гэта праца заўсёды узнагароджваецца. Таму на фестывалях, у якіх удзельнічаў тэатр і удзельнічае, да яшчэ і будзе удзельнічаць, напэўна, рабяты заўсёды паказваюць высокі ўзровень майстэрства і даруюць усім тую спадчыну, якую ім самім сваімі рукамі давялося падняць з небыцця. Сённяшняя батлейка таксама не стаіць на месцы. Мы ганарымся тым, што змаглі зладзіць сумесныя праекты з прэзідэнцкай бібліятэкай, са Свята-Елісавецінскім манастыром у горадзе Мінску. Гэта праекты з гарадской бібліятэкай «Міра», з дзіцячым садком «Міра», увогуле з навучальнымі установамі нашага рэгіёну. І гэтыя праекты дапамагаюць спазнаць нашу і літаратурную, і гістарычную спадчыну, а таксама ж, канешне, і рэалізаваць сябе ў гэтай дзейнасці, дзе кожны чалавек можа стаць вялікім творцам. театре я чувствую то, что я познаю историю нашей страны. Помимо этого я познаю новых друзей, общаюсь с ними и веселюсь. Новые широты – это то, что я открываю, когда познаю новые пьесы. Ключ к успеху нашего коллектива лежит в том, что мы очень дружны. Когда мы выступаем на различных фестивалях, я чувствую, что несу огромную ответственность над своей ролью. И очень благодарен нашему зрителю, который неравнодушен к нам. И сегодня Батлейка живет. Живе, дякуючи тому, что приходят добрые, активные, цікавые молодые люди, які переступають про свої різні там уліки, про свої різні там загани. А такі люди вельми віддані своїй справі. І вони відчувають, що вони потрібні і світу. І тому Батлейка, яка розказувала у свій час і тепер розказує об народженні Божого Сина, дає ще народження, нове народження гэтим хлопцам і дівчатам, які вельми віддані батлейці. Так було і так, напевно, буде. А серце не обманеш, бо дитяче серце чує неправду, чує і обмінає її. А сюди діти приходять з радістю.
бо тут яны адчуваюць сабе творцамі. Дай Бог, яно будзе так. Як казалі раней наши знакомитые и славные продки, для славы роду и мирского края, для нашей любой Беларуси. Жить у дзівосах так просто, поверьте. Марами, думками щиро делиться. Гэта так проста. Ісці быў не вёз. З цудам да блізкіх, з лялькай да сэрца.